Вітаю ўсіх на канале Манеты і банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відэааглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 1 рубля узору 2009 года старая чаканка. Брак у нас заходзіцца не по рэверсу, а по аверсу. Давайте разглядзім аверс. І адразу тут пабачым такі вельмі цікавы брак за сор-штэмпель. Падобныя бракі калісьці я ўжо набываў да сваёй калекцыі і бачу у іншых калекцыянераў. Хто знайдзе такі падобны брак або нейкі іншыя бракі, могуць звяртацца да мяне, магу набыць у вас для сваёй калекцыі. Давайте разглядзім яшчэ таксама зноў рэверс. Тут таксама маецца невялічкі брак раскол штэмпелю, но ён амаль і не заўважны. Асноўны брак у нас знаходзіцца па аверсу. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы.